Сегодня неделя, 8 красавіка. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Праваслаўныя вернікі сёння адзначаюць Вялікдзень, дзень Уваскрэсення Хрыстова, самае вялікае і светлае свята ў рэлігійным календары. Па традыцыі пачалося яно з урачыстай службы ў храмах і хрэснага ходу. У гэты дзень вернікі ўспамінаюць Уваскрэсенне з мёртвых Ісуса Хрыста на трэці дзень пасля яго распяцця на крыжы. Са святам праваслаўных вернікаў павіншаваў архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дзімітрый. Дай Бог, чтобы эта красота и Благовещение Господне, и пасхальная радость всегда находилась с вами, и вы своей любовью к Божию отвечали к любови друг к другу, чтобы мы с вами показывали любовь Божью через общение с друг другом, чтобы и в семье, и с нашими окружающими, с кем мы с вами, и по работе, и в своей общении, общественной жизни всегда бы проявляли красоту любви. Любви к людям, которые где-то бывает, что нарушают те или другие общечеловеческие даже заповеди. Мы гневались на грех, а к человеку относились с нисхождением и любовью. Всех вас с праздником! Христос воскресе! Са светлым святам архіепіскапа Дзімітрыя і ўсіх вернікаў ад імя аблвыканкама сёння павіншаваў намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Уладзімір Пенін. Да тэмы святкавання Вялікадня мы яшчэ вернемся, а зараз да іншых навін. На адыходзячым тыдні прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко прыняў удзел у рэспубліканскім семінары нарадзе аб развіцці сяла і павышэнні эфектыўнасці аграрнай галіны. Ён падкрэсліў разам з эканамічнай і палітычную значнасць сельскай гаспадаркі. Сельскагаспадарчая вытворчасць ужо даўно выйшла за рамкі бачання яе выключна як часткі эканомікі. Харчаванне – гэта палітыка, і знешняя, і ўнутраная. Ад стану спраў у аграпрамысловым комплексе залежыць дабрабыт і сацыяльна-палітычная стабільнасць у краіне, адзначыў прэзідэнт. Зразумела, у аграрным сектары стаўка будзе рабіцца на буйную таварную вытворчасць і стварэнне інтэграваных структур, ад вытворчасці сыравіны да яе перапрацоўкі. А вось дадатковым рэзервам развіцця вёскі можа стаць фермерства і прадпрымальніцтва. На Віцебшчыне зарэгістравана каля 400 фермерскіх гаспадарак. І, як паказвае практыка, там, дзе на зямлі ўладарыць гаспадар, там і аддача. Але дапамога ім патрэбная. Нашы карэспандэнты пабывалі у фермера Сергея Коваленка і ўпэўніліся ў гэтым. Няпростая гэта справа быць фермерам, заўважае Сергей Коваленок. Працаваць прыходзіцца ад зары да зары. Кожны дзень і затрачаны рубель на ўліку. Тут галоўнае запасціся цярпеннем і мець вялікае жаданне дасягнуць сваёй мэты. Фермерская гаспадарка Коваленка з'явілася на карце Глыбоцкага раёна 8 гадоў таму. Пачыналі з малога. Было ўсяго 2 гектары зямлі. Потым сталі прырастаць. У асноўным вырошчваюць гародніну і бульбу. А 4 гады таму закупілі саджанцы суніцы садовай 5 гатункаў і спецыяльную тэхніку. Мы закупили в свое хозяйство технику, с помощью которой смогли производить реализацию этой продукции, потому что без серьезной техники с холодильными установками ничего бы не получилось, потому что ягода очень нежная, хотя мы и пытались закупить транспортабельные сорта, но все равно она на рынке Российской Федерации не доезжала, так как мы не используем, можна сказаць, хімікатаў. Сталі больш вырошчваць бульбы, і тут паўстала праблема яе захоўвання. Пад рэалізацыю інвестпраекта Сергей Коваленок узяў будынак былога збожжавага склада аднаго з сельгаспрадпрыемстваў, зрабіў маштабную рэканструкцыю і абсталяваў яго пад сховішча. Радует то, что в этом году поднялись цены, и на хранении получилось заработать. То есть еще не все реализовано, но уже видно, что цены не так, как прошлых 3 года уже. Мы хранили практически только для того, чтобы растянуть срок реализации и увеличить объемы. Між тым, праблемы з рэалізацыяй прадукцыі адчуваюць большасць фермерскіх гаспадарак. Асабліва цяжэй стала збываць яе на беларускім рынку. В будущем хотелось бы очень, чтобы была государственная поддержка, государственная программа, госзаказы,
сколько, какое количество выращивать. И, конечно, мы об этом можем только мечтать, чтобы и шел государственный закуп всей продукции. Вырастил урожай, фермеры всегда стараются реализовывать его сами, участвовать в тендерах, поставлять у Российскую Федерацию и поиски делать рынка сбыта. А што ж рабіць з прадукцыяй, з той жа капустай, якую нельга захаваць у ідэальным стане? Сергей і Вікторыя Кавалёнак знайшлі выйсце, наладзілі супрацоўніцтва з Райспажыўсаюзам, сталі пастаўляць квашеную капусту і салёныя гуркі. Взяли небольшую партию, засолили капусты, а огурцов, к сожалению, у нас своих не было. Мы огурцы в соседнем крестьянском фермерском хозяйстве закупили и попробовали засолить. Это всего лишь небольшие партии, которые мы успешно уже к данному моменту практически реализовали. Плошча земляў гаспадаркі зараз перавышае 150 гектараў. Участкі размешчаны ў розных кутках района. Спраўляцца з працай у полі Сергею дапамагаюць сезонныя работнікі. Разумее, што трэба пазбаўляцца ручной працы, стаўку робіць на тэхніку. У гаспадарцы ёсць морква-уборачны камбайн. Механізаваным спосабам убіраюць буракі і бульбу. Аднак тэхніка пастаянна патрабуе абнаўлення, а закупіць новую складана. За апошнія 2 гады ў вобласці адзінкі фермераў змаглі набыть новые машины. Принято такое решение, что под гарантией облсполкома хозяйства могут брать технику через промагролизинг. Но, к нашему сожалению, ни один фермер в этот список не попал. И в настоящее время при выделении государственных поддержек фермеры почему-то с этих списков выпадают. Сергей Кавалёнак разлічвае толькі на ўласныя сілы, зыходзячы са сваіх фінансавых магчымасцяў. Таму заўсёды ў пошуку эксперыментуе і працуе. Інна Кіріенкова, Александр Петровецкі і Станіслав Дудзін. Навіны, Глыбоцкі раён. Сельскагаспадарчая вытворчасць – гэта бізнес, а не сацыяльны праект. Гэта таксама падкрэсліў прэзідэнт на рэспубліканскім семінары на Радзе. Для атрымання высокіх вытворчых паказчыкаў на Віцебшчыне ёсць сур'ёзныя перадумовы. Станоўчая дынаміка намецілася ў развіцці жывёлагадоўлі. Летась тэмпы росту валавой сельгаспрадукцыі склалі 105%. Для забеспячэння прыросту валавой прадукцыі і рэнтабельнасці продажу неабходна якасна і ў сціплыя тэрміны правесці пасяўную. Для апрацоўкі глебы набыта энерганасычаная тэхніка. Яшчэ восенню аграрыі в обласці паднялі на 100 000 гектараў ворыва больш леташняга, што дазволіць павялічыць плошчы збожжавых культур. Сёлета гаспадаркі в обласці намераны атрымаць не менш за 1,5 мільёны тонн хлеба. Лішкі збожжа аграрыі змогуць рэалізаваць па выгаднай цане і палепшыць сваё фінансавае становішча. Зараз рэгіён актыўна рыхтуецца да веснавых работ. У набыцці беларускіх тавараў і асабліва прадукцыі сельскай гаспадаркі зацікаўлены кітайскія кампаніі. Як іх даставіць у Паднябесную? Аб гэтым ішла гаворка падчас сустрэчы кіраўніцтва вобласці з прадстаўнікамі лагістычнай кампаніі, якая адбылася на гэтым тыдні. Беларуска-кітайскія сустрэчы ў белай зале абласнога выканаўчага камітэта сталі частымі і звыклымі. Віцебскую вобласць з Паднябеснай звязваюць цесныя адносіны. Пабрацімскія сувязі з правінцыямі і гарадамі, супрацоўніцтва з асобнымі карпарацыямі ў розных галінах, энергетыка, лёгкая і харчовая прамысловасць. Мы построили установку на Лукомльской ГРЭС 400 мегаватт. Мы построили Витебскую ГЭС с помощью китайского капитала и китайских кредитов. Мы модернизировали льнокомбинат с помощью китайцев. У нас есть заключение с компанией Дирекс о строительстве молочно-товарных ферм за счет прямых иностранных инвестиций. У нас есть переговоры с национальной корпорацией по зарубежному сотрудничеству о строительстве тех же молочно-товарных ферм, но за счет льготных китайских кредитов. Акрамя таго, Кітай зацікаўлены ў пастаўках беларускіх тавараў, сухога і ультрапастэрызаванага малака, оптыка-валакна, кабелю і кандытарскіх вырабаў. Гадавы тавараабарот Віцебскай вобласці і Кітая 80-90 мільёнаў долараў. Каб гэтыя сумы павялічваліся, якраз і абмяркоўваюць пытанні лагістыкі. Транспартныя выдаткі пры пастаўках прадукцыі ў Паднябесную складаюць 30-40%. Максімальна знізіць іх і зрабіць шлях беларускай прадукцыі ў Кітай таннейшым і прасцейшым – вось інтарэс мясцовых уладаў і вытворцаў. Кітайская карпорацыя, якая спецыялізуецца на міжнародных перавозках, гатовая яшчэ і закупляць беларускія тавары.
что белорусские продукты очень качественные и натуральные, поэтому мы сюда приехали. Для нас это тоже хороший шанс, чтобы у глубоко узнать продукты белорусские, чтобы как больше расширить бизнес. Супрацоўніцтва з кітайскай лагістычнай кампаніяй можа стаць узаемавыгадным праектам. Падчас свайго візіту на Віцебшчыну госці з Паднябеснай азнаёміліся з работай мясцовых прадпрыемстваў харчовай і лёгкай прамысловасці у абласным цэнтры і Оршы. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. С 1 апреля в Беларуси увеличилась базовая арендная ставка, и теперь она составляет 16 рублей 11 копеек. Именно этот показатель сейчас применяется при расчетах за аренду площадей. Какие еще изменения в сфере финансов ожидают нас с наступлением апреля, расскажет заместитель начальника Центра розничного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Сергей Гундерак. Изменения коснулись ставок по микрозаймам. Национальный банк установил их пределы, разделив все микрофинансовые организации на две группы. МФО, созданные в форме фонда, с апреля не имеют права устанавливать ставки по микрозаймам выше ставки рефинансирования. А те, что созданы в форме потребительских кооперативов, не могут увеличивать ставки по микрозаймам выше двукратного размера ставки рефинансирования. Напомню, что сейчас ставка рефинансирования составляет 10,5%. А это значит, что ставки по займам в микрофинансовых организациях не могут превышать 21% годовых. Между тем, в банках ставки по кредитам физических лиц остаются гораздо ниже – около 12%. В феврале отмечался незначительный рост задолженности населения по кредитам на потребительские нужды – всего на 2%. А вот по займам на финансирование недвижимости фиксировался стремительный рост. Это связано с активной выдачей несколькими банками кредитов в рамках программы адресного субсидирования строительства жилья. С начала года заключено более 3000 кредитных договоров. Напоминаю, что Белинвестбанк также предоставляет кредиты на строительство жилья с поддержкой государства. Выгодные процентные ставки и минимальный пакет документов позволят без затруднений стать обладателем нового жилья. Эксперты прогнозируют дальнейший рост объема кредитования недвижимости и связывают это со снижением стоимости квадратного метра жилья, строящегося с господдержкой. Министерство архитектуры и строительства обещает, что стоимость квадратного метра жилья к концу этого года не превысит 923 рубля. А теперь о курсах валют. Доллар в течение недели дорожал, достигнув в среду максимального значения за последние 30 дней. Пятничные торги для американской валюты завершились снижением до отметки в 1 рубль 96 копеек. В среду максимальной отметки за неделю достигла и европейская валюта. Однако к пятнице курс евро снизился и составил 2 рубля 40 копеек. Российский рубль к концу недели также подешевел. Первая неделя апрельских торгов для российской валюты завершилась на отметке в 3 рубля 40 копеек. С вами был Сергей Гундерак и финансовые новости от Белинвестбанка. До новых встреч! Спасибо, Сергей. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Звароты грамадзян – падказка для ўладаў, у якіх накірунках трэба ўзмацніць работу, адзначыў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, падводзячы вынікі прамой лініі з насельніцтвам. Шашлыкі на адкрытым агні ў віцебскай шматпавярхоўцы, прэтэнзіі да працы грамадскага транспарту і якасці медыцынскага абслугоўвання, добраўпарадкаванне месцаў адпачынку і прыдамавых тэрыторый, запазычанасць па зарплаце перад работнікамі прадпрыемства банкрута КІМ. Падрабязней пра вострыя пытанні да старшыні аблвыканкама ў матэрыяле Юліі Устінавай. Суботнім ранкам званкі ад жыхароў рэгіёну прымаў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Побач за круглым сталом кіраўнікі падраздзяленняў аблвыканкама. На месцах у рэжыме відэаканферэнц-сувязі старшыні гар і райвыканкамаў. За 3 гадзіны на прамую лінію губернатара паступілі 19 званкоў. Практычна палова з Віцебска. Бадай адно з самых вострых пытанняў – дыскамфорт ад шашлыкоў на вуглях з дымком. Справа ў тым, што смажыць шашлыкі на адкрытым агні ў кафэ ў жылым доме па праспекце будаўнікоў у Віцебску. Канфлікт жыхароў і ўладальнікаў аб'екта грамадскага харчавання мае працяглую гісторыю, вядомы гарадскім і абласным уладам. Каб урэгуляваць пытанні і знайсці шляхі вырашэння праблемы, будзе створана спецыяльная незалежная камісія.
С выездом на место выйдут наши специалисты, посмотрят и трубы, и куда они заведены, и откуда они выведены, и какой дым, и все остальное. И соответствует это или не соответствует. А иногда оно может и соответствовать, но если оно вредит действительно, значит тоже примем какие-то меры для этого. Часто гучыць на прамых лініях і прыёмах грамадзян праблема запазычанасці перад работнікамі фабрыкі банкрута Кім. Званок з пытаннем пра тое, калі людзі атрымаюць заробленыя грошы, быў і ў гэты раз. Мікалай Шарснёў паведаміў, што Віцебскі аблвыканкам ініцыяваў падрыхтоўку праекта нарматыўнага дакумента, згодна з якім запазычанасць перад людзьмі можна будзе ліквідаваць за кошт бюджэтных сродкаў. Цяпер праект праходзіць узгадненне. Як толькі дакумент будзе прыняты, былым работнікам фабрыкі пачнуць выплачваць грошы. Ким не работает, денег нет, имущество не продается, поэтому не выплачивается заработная плата. И мы обратились на главу страны, чтобы он разрешил бюджетные деньги использовать для того, чтобы погасить задолженности по заработной плате. Документы находятся в администрации президента. Решение не принято? Пока нет. Вот, поэтому ждем положительного решения. Если такое решение будет, значит, с бюджета мы всем заплатим заработную плату, чтобы не терроризировать людей и не мучить. Акрамя гэтага віцябляне выказвалі прэтэнзіі да працы грамадскага транспарту ў якасці медыцынскага абслугоўвання, казалі пра неабходнасць добраўпарадкавання месцаў адпачынку і прыдамавых тэрыторый. Паступілі звароты ад жыхароў Сенінскага, Полацкага, Дубровінскага, Пастаўскага, Чашніцкага раёнаў, Оршы і Глыбокага. Вяскоўцаў хвалюе асартымент і цэны сельскіх крамаў, высокая плата за паслугі водаадвядзення, каналізацыйных сцёкаў на прыватных падворках. Дрэнныя дарогі, небяспечныя суседзі. Аналізуючы геаграфію зваротаў, кіраўнік вобласці звярнуў увагу на тое, што да яго на прамую лінію вельмі рэдка паступаюць званкі з невялікіх раёнаў. Чем больше регион, тем больше проблем. Это говорит о том, что мы не доходим до людей. И проблемы эти вы не решаете, и они уже выходят на уровень облсполкома. Поэтому давайте все-таки мы систематизируем работу в тех направлениях, о которых люди говорят. Дорога, кладбище, порядок. То, что власть на местах может организовать, по большому счету, без привлечения больших бюджетных денег. Все это возможно, была бы инициатива. У першым квартале колькасць зваротаў у аблвыканкам зменшылася амаль на чвэрць у параўнанні з мінулым годам. Самае хвалюючае для насельніцтва па-ранейшаму сфера жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Па гэтай тэме каля паловы зваротаў. Шмат пытанняў выклікаюць стан дарог, работа транспарту, якасць гандлёвага абслугоўвання. Актуальныя для жыхароў вобласці праблемы занятасці. У кожную сітуацыю, агучаную падчас гэтай прамой лініі, Мікалай Шарснёў унік дэталёва. Ніводнае пытанне не застанецца без адказу. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Тым часам на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» звярнуліся жыхары дома нумар 41 па вуліцы Суворова ў Віцебску. Яны абураны будаўніцтвам новага шматкватэрнага дома побач па вуліцы Грыбаедава. Яны патрабуюць перагледзець праект. Згодна з ім новабудоўлю змясцілі да іх у двор, што прывядзе да скарачэння дваравой тэрыторыі, парковачных месцаў і іншых нязручнасцяў. Каб знайсці кампраміс, чыноўнікі сустрэліся з жыхарамі дома. Што з гэтага вышло, ведае наш корреспондент Инна Кириенкова. Все вот это, что посажено, ну, все жильцами. И когда это начали они все срезать, вот здесь липы стояли. И получается, вот здесь у нас детская площадка, которая сделана, вот столбики стоят, теннисный стол. Тоже сами жильцы делали. Они ее убирают. Уже этого во дворе у нас не будет. Абураная Святлана Алексеева заўважае, пачалі будаваць пад носам дом, а ў людзей нават не спыталі. Спачатку фасад элітнай 5павярхоўкі павінен быў стаць лагічным працягам квартальнай забудовы гэтага раёна, а двор новага дома зліцца з прыдамавой тэрыторыі 41-га дома па вуліцы Суворова. Аднак у праект унеслі змяненні. Новабудоўлю змясцілі ў глыб двара, што і выклікала незадаволенасць жыхароў. Первые 3 этажа все будут темные, то есть свет туда не будет попадать никогда. Значит, что? Дети в любое время суток должны будут заниматься при электрическом свете. У нас здесь была озелененная детская площадка. Малыши катались вот на качелях, у них была песочница. Першапачатковы праект задавальняў усіх, аднак чамусьці вырашылі яго змяніць. Людзі не пачулі сур'ёзных абгрунтаванняў. Маўляў, яго не ўзгадніла Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Было требование внести его сюда, вглубь,
вот эту, и сколько мы доказывали, и сколько, как вот вы говорите, сделать тут вот общий этот дворик сюда, значит, нам это не согласовали. У выніку праекціроўшчык зрабіў другі праект, па якім распачалі будаўніцтва элітнай 5павярхоўкі на 2 пад'езды. Яго ўвод запланаваны на канец бягучага года. Жыхары запатрабавалі спыніць работы. Согласно законодательству, мы, как заинтересованные лица, должны были быть приглашены для общественного обсуждения. Но, к сожалению, мы не видели ни объявлений, никаких приглашений. Никто из нашего дома в этом обсуждении участия не принимал. Ситуация зайшла ў тупик. Зараз и заказчик будаўніцтва, и жыхары імкнуцца знайсці компромисс. Сейчас вот мы переговорили с людьми, конструктивно есть еще предложение, может быть, пересмотреть еще, изъять там дополнительный участок и немножко дом отодвинуть отсюда, так? Но это будут большие затраты, мы будем говорить, один проект сделаем, сейчас второй, это будет третий проект. Работы на будоўлі зараз спынены. Заказчик проекта и инициативная группа жыхароў будут шукать компромисс. Инна Кириенкова, Сергей Котов, Новины Витебск. У Новополоцку завершены выпрабаванні апоры моста праз раку Заходняя Двіна. Часовая умацавальная канструкцыя вытрымала неабходную нагрузку. Які транспарт цяпер зможа бяспечна рухацца па мосце і як доўга? Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Шэраг дэфектаў, якія перашкаджалі далейшай паўнавартаснай эксплуатацыі моста праз раку Заходняя Двіна, выявіла абследаванне. Мост праверылі на трываласць інжынера Віцебска Аўтадар і Беларускага дарожнага навукова-даследчага інстытута разам з мостабудаўнікамі. У выніку прынялі рашэнне узвесці часовую умацавальную апору пад пралётам, дзе была выяўлена небяспечная шчыліна. І вось работы завершаны. Канструкцыя праходзіць поўнае выпрабаванне. Установлена опора под трещину. В пятом пролете отсыпано для предотвращения ее дальнейшего раскрытия. И вот сегодня специалисты Института Белдор-НИИ проводили замеры по раскрытию этой трещины в дальнейшем. В условиях уже существующей временной опоры само поведение трещины под нагрузкой. Вынікі кантрольных выпрабаванняў станоўчыя эксперты сцвярджаюць, што канструкцыя адпавядае патрабаванням. У бліжэйшы час спецыялісты Беларускага дарожнага навукова-даследчага інстытута дадуць сваё заключэнне, які транспарт цяпер можа рухацца па мосце. По предварительному все равно она не более 30 тонн нагрузка на ось. Она и с учетом временной опоры по предварительному заключению должна остаться. 30 тонн, так? Ну не 5, как сейчас, а 30. Тэрмін эксплуатацыі часовай умацавальнай канструкцыі не больш за 3 гады. Гэтага часу дастаткова, каб распрацаваць праект рэканструкцыі моста і выканаць неабходныя работы. Юлія Устінова, Сергей Пальцаў, Навіны, Новополоцк. Профсоюз пашырае свае рады. Актыўна ствараюцца новыя прафсаюзныя арганізацыі на Віцебшчыне. Профсоюз работнікаў дзяржаўных устаноў папоўніўся 6 пярвічкамі. У Лепельскім раёне прафсаюзныя арганізацыі стварылі работнікі прыватнага прадпрыемства і 2 акцыянерных таварыстваў. Салідарнасць, праца, справядлівасць – дэвіз Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Арганізацыя каардынуе сацыяльна-прававыя адносіны і вырашае важныя задачы па паляпшэнню ўмоў працы. Аказанне матэрыяльнай падтрымкі дапамагае ў аздараўленні дзяцей і ў вырашэнні спрэчных сітуацый. Лепельский райком профсоюза работников государственных и других учреждений насчитывает 15 первичных профсоюзных организаций. И в этом году наша дружная семья пополнилась еще 3 профсоюзными организациями. Наша организация зарегистрирована совсем недавно. Все работники 100% являются членами первичной профсоюзной организации. На сегодняшний день мы разрабатываем проект коллективного договора. Считаю, что правильно составленный коллективный договор будет являться гарантом социальных трудовых отношений, будет защищать работников. Усяго летась на прадпрыемствах, у арганізацыях і ва установах Віцебскай вобласці створаны 60 прафсаюзных пярвічак. З пачатку бягучага года больш за 30.
Рэспубліканская алімпіяда па вучэбнай дысцыпліне педыятрыя сярод студэнтаў усіх 4 медыцынскіх універсітэтаў краіны прайшла ў Віцебску. Іспыты трымалі лепшыя тыя, хто прайшоў адбор у сваіх ВНУ. Будучым педыятрам патрэбна было даць абгрунтаваныя адказы на 100 пытанняў і праявіць сябе ў практычных турах. Яны тычыліся не толькі педыятрыі, а самага шырокага кола дысцыплін. На думку арганізатараў, гэта сур'ёзны экзамен на прафесійную прыдатнасць и компетентность будущих врачей. Во-первых, это дает уверенность в себе. Ты не боишься детей, это очень важно, потому что дети – это такие особые люди, которым надо уметь найти подход. У них будет право выбора несколько шире. То есть они, если захотят быть педиатром, а не врачом общей практики, но мы надеемся, что их распределят педиатрами. Если даже они, например, участвовали в Олимпиаде по педиатрии, но захотят быть хирургами, будут проходить субординатуру по хирургии, но будем надеяться, что их тоже распределят по тому образованию, которое они просят. Энергія сонца працуе на дарожную бяспеку. Нерэгулюемы пешаходны пераход на адной з вуліц Віцебска падсвяцілі з дапамогай сонечных батарэй. Практыку, якая яшчэ 3 гады таму прайшла апрабацыю ў Віцебскім раёне, цяпер укараняюць у абласным цэнтры. Неабходнасць дадаткова абазначыць нерэгулюемыя пешаходныя пераходы Дзяржаўтаінспекцыя тлумачыць вялікай колькасцю аварый з удзелам пешаходаў. З пачатку года іх зарэгістравана каля 4 десяткаў. Святлодыёдныя дарожныя знакі, якія працуюць ад сонечных батарэй, упершыню устанавілі некалькі гадоў таму ў 3 кропках Віцебскага раёна на найбольш аварыйных участках дарог. Цяпер да такога прыроднага эксперыменту падключыўся абласны цэнтр. Падсветкай абсталявалі нерэгулюемы пешаходны пераход на Новааршанскай шашы. Тут увогуле няма вулічнага асвятлення. Таму сонечныя батарэі адзінае выйсце. Яны акумулююць энергію днём і ў цёмны час сутак асвятляюць пешаходны пераход. Пры гэтым сістэма спрацоўвае при наближении человека. Срабатывает реле движения, включаются 2 фонаря освещения. Фонари отрегулированы, установлены таким образом, что они освещают не только пешеходный переход, но и подходы к пешеходному переходу. Соответственно, позволяют пешеходу убедиться в безопасности, дополнительно информируют водителя. На данной установке используется дополнительно секция от светофорного объекта, которая постоянно, как днем, так и ночью, работает в режиме желтого мигания, тем самым предупреждая водителя о приближении к нерегулируемому пешеходному переходу. Каштуе такі комплекс нятанна, больш за 7 000 рублёў, аднак на дарозе бяспека важней эканоміі. Зрабіць пешаходны пераход больш заўважным і для пешаходаў, і для вадзіцеляў зусім не лішне. Усе зебры зараз пад асаблівым кантролем. Дзяржаўтаінспекцыя працуе ва ўзмоцненым рэжыме. До конца тыдня ў вобласці комплекснае профилактичное мероприемство «Пешеход». Целью данного мероприятия является профилактика и предупреждение дорожно-транспортных происшествий с участием самих пешеходов. Также целью является профилактика ношения световозвращающих элементов пешеходами. За истекший период 2018 года на территории Витебской области зарегистрировано 37 дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов. Из них 27 человек получили ранения различной степени тяжести, 11 человек погибли. 23 дорожно-транспортных происшествия произошли по вине самих участников дорожного движения, именно пешеходов. Водителям снижать хуткость перед зеброй, пешеходам оценить дорожную обстановку и не забываться про святлоотбиваючыя элементы. Менавіта такія рэкамендацыі супрацоўнікі ДАІ зараз даюць удзельнікам дорожнага руху. У тым ліку і самым дысцыплінаваным, якія правілы дорожнага руху выконваюць не толькі калі ў полі зроку з'яўляецца інспектор ДПС. Ольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск. Водителя великогруза, які перавозіў бульдозер і не размінуўся з маршруткай, прыгаварылі да 6 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі пасялення. Рэзананснае ДТЗ адбылося яшчэ ў студзені мінулага года ва Ушацкім раёне. У выніку загінулі 2 пасажыры. Водитель і 5 чалавек з мікрааўтобуса атрымалі траўмы, якія і цяпер даюць пра сябе ведаць. Абвінавачваемы 47-гадовы былы супрацоўнік мінскай будаўнічай фірмы не прызнаваў сваёй віны з першых пасяджэнняў суда. Яму інкрымінавалі парушэнне правіл дарожнага руху і эксплуатацыі транспартных сродкаў, якія пацягнулі па неасцярожнасці смерць 2 асоб і прычыненне цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Максімальны тэрмін па гэтым артыкуле – 7 гадоў пазбаўлення волі.
Назначено наказание в виде 6 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях поселения с лишением права заниматься деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами, на 5 лет. Также с владельца источника повышенной опасности в пользу потерпевших взыскана материальная компенсация морального вреда. Суммы разные, в зависимости от степени моральных переживаний тех, которые были установлены судом. Прыгавору законную силу не уступіў і можа быць абскарджаны вышэйшым судом у 10-дзённы тэрмін з дня абвяшчэння. Больш за 2500 дамоў для крылатых павесілі ў парках і скверах Віцебскай вобласці да Міжнароднага дня птушак. У абласным цэнтры свята сёлета аб'яднала эколагаў, арнітолагаў і навучэнцаў 6-й гарадской гімназіі. Яны разам будавалі штучныя дамы для шпакоў, соў і качак. Майстар-клас па рашэнні кватэрнага пытання птушыных праходзіла і наша здымачная група. Гэтыя драўляныя гнёзды для соў падобныя на вялікія шпакоўні, але з мадэрнізацыяй, глыбокія стенкі і шырокі ляток. Вучні 6-й Віцебскай гімназіі ўсё робяць так, каб будучым гаспадарам птушыных кватэр было камфортна. Над стварэннем жылога комплексу з 15 дамоў юныя майстры працуюць некалькі месяцаў і ўжо лічаць яго брэндам сваёй навучальнай установы. Мы пошли к ближайшей березе и повесили там домик. И каждый день я выходила, и мы с папой, он меня подымал, и мы с ним кормили, туда насыпали разную крупу, хлеб, и там постепенно начали летать птички возле этой березы. Каждые наши весенние каникулы начинаются именно с того, что мы делаем скворечники, потому что мы понимаем, что птицы прилетают голодные после зимы, и таким образом мы им помогаем. Но что касается совятников, то есть этот наш первый эксперимент именно для сов, для хищных птиц. Міжнародны дзень птушак у нашай краіне адзначаюць больш за 100 гадоў. Кожны раз свята праходзіць з карысцю для крылатых. Новыя месцы жыхарства атрымліваюць нават самыя рэдкія віды. Усяго ў Віцебскай вобласці сёння гняздуюцца каля 130 видов птушек, 15 из них червонокнижники. Ежегодно изготавливается и устанавливается порядка 2500–3500 тысяч гнездовий. Как на территории населенных пунктов, так и в лесах. Запланировано финансирование госпрограммы, финансирование строительства гнезд и искусственных гнездований для птиц, которые включены в Красную книгу Республики Беларусь. В прошлом году вот такие были созданы гнездовья на территории Казьянского заказника, Освейского, Ельня к этому подключается. Кватэрным пытаннем у Віцебскай вобласці птушкі сёлета задавацца не будуць. Будаваць і вешаць іх новыя дамы эколагам дапамагаюць не толькі школьнікі, а і арнітолагі. За майстар-клас па размяшчэнні птушыных кватэр у горадзе над Двиной адказвае кандыдат біялагічных навук Уладзімир Ивановский. Я сегодня хочу провести такой небольшой мастер-класс, чтобы показать детям, что можно привлекать не только синичек, воробьев и скворцов, но и других птиц, в том числе и очень редких. Кроме того, мы еще повесим старые дырявые ведра, наполнив их мусором здесь, где могут гнездиться мелкие сокола. Это чеглок, это пустельга, тоже из Красной книги. Адтуліны ў падлозе, зарубкі на стенах і здымны дах. Для птушак гэтыя будаўнічыя тренды заўсёды актуальныя. З еўрарамонтам ці без аддзелкі неважна. Доўга чакаць навасёлаў гняздоўям у раёне 6-й Віцебскай гімназіі гэтай вясной не давядзецца. Артур Смоляков, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Вясновая паводка пачалася ў Віцебскай вобласці. Пацяпленне прывяло да росту ўзроўню вады ў буйных рэках. У Віцебску заходняя Двіна падымаецца не так спрытна, як у Полацку. На Дняпры ў раёне Оршы таксама адзначаецца рост узроўню вады. Спецыялісты не прагназуюць у бліжэйшы час рэзкага пад'ёму вады на рэках рэгіёну. Забарона на лоўлю ўсіх відаў рыбы уводзіцца ў Віцебскай вобласці з 10 красавіка да 8 чэрвеня. Гэта перыяд нерасту, і рыбачыць можна толькі адной вудай з адным кручком або спінінгам у светлы час сутак з берага ці масткоў, не заходзячы ў ваду. Плаваць на маламерных суднах таксама забараняецца. Спецыялісты Дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету на працягу бліжэйшых 2 месяцаў будуць працаваць ва ўзмоцненым рэжыме, інспектаваць вадаёмы
вадаёмы вобласці і выяўляць браканьераў. А вось адлоў вугра дазволены. Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя вызначыла месцы і ўмовы прамысловага вылаву вугра ў рыбалоўных угоддзях. На Віцебшчыне ён магчымы з 10 красавіка до 8 чэрвеня стацыянарнымі і пераноснымі пасткамі ў шэрагу рэк і азёр рэгіёну. Поўны пералік размешчаны на сайце ведомства. Зорка народнай артысткі Казахстана Розы Рымбаевай зазяе ў Віцебску. На алеі лаўрэатаў спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення падчас адкрыцця міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску усталююць памятны знак вядомай спявачцы. На цырымоніі адкрыцця фестывалю таксама адбудзецца ўручэнне прэміі саюзнай дзяржавы у галіне літаратуры і мастацтва за 2017-18 гады. Імёны лаўрэатаў агучаць пазней. Праграма 27-га міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску сфарміраваная на 95%. Ужо дакладна вядомы ўсе канцэрты ў летнім амфітэатры. Сярод іх шоу гумарыстаў Михаіла Галустяна і Александра Рэвы. Сёлета геаграфія ўдзельнікаў конкурсу эстраднай песні значна пашырылася. Упершыню падалі заяўкі з Гвінеі, В'етнама і Егіпта. Нагадаем, міжнародны фестываль мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску пройдзе з 12 да 16 ліпеня. Дадатковыя мерапрыемствы запланаваныя з 7 па 11 і з 17-18 ліпеня. Гран-пры міжнароднага фестывалю сярод студэнтаў ВНУ «Зрабі крок наперад» удастойны ансамбль танца «Дружба» Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэта. Галоўнай тэмай сёлетняга «Зрабі крок наперад» стала тэма малой радзімы. І ўпершыню з'явілася намінацыя «Народны танец». Першае месца тут дасталася дэбютантам фестывалю, студэнтам з Гродзенскага аграрнага універсітэта. В этом вообще фишка будущий даже фестиваль. Вот это вот чудесная белорусская конкурсная основа, такой белорусский батл, как получился, да, это же просто бесценно. Мы с удовольствием, это была такая хорошая база для разговоров профессионалов, как можно пропагандировать у молодежной аудитории белорусскую культуру. Міжнародны фестываль танца сярод студэнтаў ВНУ «Зрабі крок наперад» праходзіў у 8-й раз. Сёлета ён сабраў рэкордную колькасць удзельнікаў – больш за 3 сотні з 27 вышэйшых навучальных устаноў Беларусі, Расіі, Украіны. Некалькі соцень паясоў ад майстроў з усёй Віцебскай вобласці аб'яднала выстава конкурсу ў абласным цэнтры. У экспазіцыі толькі ручная работа. Дарэчы, гэтаму абавязковаму атрыбуту касцюма нашыя продкі надавалі магічны сэнс. Пояс лічыўся найлепшым абярэгам. Гаспадыні валодалі адразу некалькімі тэхнікамі вытворчасці паясоў. Плесці ці ткаць дзяўчаты вучыліся з маленства. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Этот поясочек сделан на бутыльце. Мы берем обыкновенную простую бутылку, вязальную спицу, и мы обкручиваем. Наталья Петухова дэманструе калекцыю, якую стваралі майстры Лепельскага рэгіёну. Цэнтр рамёстваў ганарыцца багатай экспазіцыяй. Выкананы паясы ў розных тэхніках. Адна з самых распаўсюджаных – ткацтва на дошчачках. Узоры самыя розныя. Вось такія шырокія паясы звычайна насілі мужчыны, а калекцыя вытанчаных – для жанчын. Пояс лічыўся найлепшым абярэгам. Іх насілі не толькі для красы, і ў буднія, і ў святочныя дні. Гэты пояс плецены на ніту з гарадоцкага раёна. Яго аднавілі па элеменце адзення 19 стагоддзя. У той час арыгінал стаў каштоўным падарункам на вяселле з пажаданнем маладым добрай волі. Для нас каштоўна тое, што гэта тэхналогія зараз пашырана і ўжо стала знакам, сімвалам і выдатным сувенірам абярэгам гарадочча. У экспазіцыі некалькі соцень паясоў. На выставе прадстаўлены амаль усе рэгіёны Віцебскай вобласці. І ў кожнага ёсць свая адметнасць. Майстры кажуць, спачатку самі не верылі, што паясы стануць асноўнымі экспанатамі выставы. Звычайна іх дэманстравалі шырокай публіцы толькі з касцюмамі. Без него нельзя было мужчине, женщине выходить даже на улицу. Где-то присутствовала символика и солнышко, где-то были и продки,
Ну, разные, будем говорить, символика в поясах. Падобныя паясы ўсё часцей сустракаюцца ў гардэробе сучасных модніц. Майстры ўжо працуюць над новай вясенне-летняй калекцыяй і не сумняваюцца. Хендмейд заўсёды ў трэндзе. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Евроопт. Каждый вторник Евроопт в игре «Удача в придачу» в прямом эфире телеканала ОНТ разыгрывает квартиру, автомобили, деньги и дарит белорусам праздничное настроение. Во вторник, 3 апреля, в столичном Е-Сити своих обладателей нашли более 50 тысяч призов 62-го тура. Участие в розыгрыше принимали игровые коды, полученные за покупки с 26 марта по 1 апреля в магазинах Евроопт, Брусничка, а также онлайн-гипермаркетах Е-Доставка и Гипермолл. Главный приз – квартиру в престижном районе столицы выиграла минчанка Елена Мицкевич, которая работает поваром в школе. А 3 новеньких внедорожника Nissan Juke достались Олесе Пышко из города Слонима Гродненской области, медсестре Светлане Романюк из Гомеля и лаборанту Натальи Довгулевич из поселка Энергетиков Минской области. Церемония награждения главных победителей 62-го тура состоялась 5 апреля в столичном Е-Сити. В 62-м туре игры были также разыграны 200 призов по 500 рублей. Среди счастливчиков, совершивших удачные покупки на прошлой неделе, оказались 16 жителей Витебска и Витебской области. И уже в среду, 4 апреля, в гипермаркете Евроопт Билево на Московском проспекте 130 встречали победителей из нашего региона. Познакомимся с этими везунчиками. Екатерина Анатольевна Зайцева, работаю продавцом автомагазина. Зивницкая Светлана Васильевна из Новополоцка, работаю медсестрой на спасательной станции. Бумага Галина Николаевна. Я пенсионер. Раиса Владимировна Короткина. Работаю в детском саду номер 6. Павлова Надежда Павловна. Работаю Полоцк стекловолокно. Елена Шайкова. Я из Дубровна. Сейчас нахожусь в декретном отпуске. Меня зовут Баран Владимир Петрович. Работаю в ветеринарной академии заведующим кафедрой. Я Валентина Сергеевна. Пенсионерка, отработала 40 лет. Меня зовут Иванова Татьяна. Работаю мерчендайзером «Белакс столица». Кузнецова Лилия Владимировна. Из города Витебска, на пенсии. Госпожа Фортуна любит Витебщину. Ведь всего за время проведения игры «Удача в придачу» покупатели из Витебска и Витебской области уже выиграли 3 квартиры в Минске, 23 автомобиля, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и более 165 тысяч денежных призов. И у наших земляков есть все шансы увеличить эти цифры уже совсем скоро. Ведь в этом году «Удача» заглядывает в дома к участникам игры каждую неделю. Деньги, автомобили и квартира в Минске разыгрываются в прямом эфире ОНТ в столичном Е-Сити каждый вторник. А участвуют в них игровые коды за покупки, совершенные за предыдущую неделю. Следующий розыгрыш состоится 10 апреля. А значит, самое время запасаться игровыми кодами 63-го тура. Покупки, совершенные на этой неделе, уже во вторник принесут участникам игры квартиру в Минске, 3 автомобиля Nissan Juke и еще более 50 тысяч других призов. Желаем жителям Витебской и Витебской области удачи! Совершайте нужные вам покупки и меняйте свою жизнь к лучшему вместе с Евроопт. Віцяблянін зрабіў унікальнае фота праходу міжнароднай касмічнай станцыі па дыску месяца. Выключнасць здымка ў тым, што падобнае немагчыма ўбачыць няўзброеным вокам. Рэдкі кадр з горада над Дзвіной ужо ацанілі і на МКС. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Інжынер по прафесіі Уладзіслаў Варанецкі 14 гадоў захапляецца астрафатаграфіяй. Спачатку здымаў Сатурн і Юпітер, потым спадарожнікі, але заўсёды ведаў, што здольны на большае. Кадр праходу МКС па месяцу зрабіць складана. Патрэбна ідэальнае надвор'е, дакладныя координаты і траекторыя палёту. У нашай краіне такія фото дагэтуль не рабіў ніхто. По вычислению сейчас стало намного проще, потому что есть специальные сайты, которые специализируются на том, что предоставляют данные по расчетам, расчетные данные по транзиту. И, скажем так, указав свою локацию, можно посмотреть, в какой точке от вас, на каком расстоянии пройдет МКС.
Зоркі сышліся каля 11 гадзін ночы 30 сакавіка. Хуткасць МКС складала больш за 27 тысяч кіламетраў у гадзіну. У кадры станцыя менш за секунду. Можна было нават не паспець націснуць на кнопку. Есть! Такі значны для беларускай астраноміі кадр Уладзіслаў Варанецкі спрабаваў зрабіць на працягу 3 гадоў. Для здымак яму прыйшлося ад'ехаць ад Віцебска на 25 кіламетраў. Цяпер Уладзіслаў плануе зрабіць яшчэ одно фота МКС, але ўжо па дыску сонца. Тэхнічна гэта выканаць яшчэ складаней, але астрафотограф упэўнены – галоўнае жаданне. Для этого уже необходимо использовать не просто камеру, а телескоп и фотокамеру отдельно, использовать как объектив телескоп. Вот. Ну и соответствующие фильтры светозащитные. Нужно будет выбрать время и выехать в нужную точку, потому что транзит по диску Солнца будет проходить там около 50 километров от Витебска. Любоў да космосу ўладу прывіў вядомы віцебскі вучоны Владимир Голубеў. Дацэнт кафедры інжынернай фізікі ВДУ імя Машэрава ганарыцца сваім вучнем і заяўляе, што сёння па развіцці астраноміі Віцебская вобласць першая ў краіне. Мае рацыю. Па яго падручніках зараз вучацца ўсе беларускія старшакласнікі. Разам са сваім сябрам Іларыёнам Галузам Голубеў распрацаваў цэлы метадычны комплекс па астраноміі. На занятках яго клуба па вывучэнні космосу заўсёды аншлаг. Кто-то узнает и передает друг другу, и они тоже приходят к нам. Есть ученики, и есть просто родители с детьми приходят. Им тоже это интересно, поэтому мы им и планетарий показываем, и звездное небо показываем, и устраиваем экскурсии в обсерватории. И университет нам приобрел хороший сейчас телескоп. Заняткі клуба «Геліас» наведвае і Улад Варанецкі. Пра яго фота цяпер ведаюць усе айчынныя аматары астраноміі. Важна і тое, што на МКС зараз знаходзіцца Олег Артем'яў, касманаўт з беларускімі каранямі. Віцебскі фотограф адправіў яму свой здымак па інтэрнэце, і ўжо праз некалькі гадзін астранаўт апублікаваў фота Уладзіслава ў сацыяльных сетках і падзякаваў яму за унікальныя кадры. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. У Брэсце плюс 20, а ў Віцебску яшчэ высвятляюцца адносіны прадстаўнікі зімовых відаў спорту. На горным схіле ў Рубе прайшлі рэспубліканскія спаборніцтвы, адкрыты чэмпіянат і першынство вобласці па гарналыжным спорце. Турнір сабраў больш за 50 слаламістаў з Мінска, Магілёва і абласнога цэнтра. Як у красавіку ў паўночным рэгіёне займаюцца лыжным спускам, ведае Сергей Мисурагін. Умовы складаныя, але не экстрэмальныя. У перыяд паводкі ў рэгіёне дабрацца да берага Двіны не ўсім машынам па сілах, а таму да горналыжнай трасы ў Рубе удзельнікам спаборніцтваў давялося крочыць пешшу. Заключны старт сезона правесці ў Віцебску вырашылі прадстаўнікі Беларускай федэрацыі гарналыжнага спорту і сноўборду. Галоўная мэта – прыцягнуць увагу спецыялістаў да развіцця папулярнага ў краіне віду спорту. Те последние наши результаты, которые показывают спортсмены национальной сборной, говорят сами за себя. Это очень достойное выступление наших спортсменов на Олимпиаде. И это самый лучший результат за все участие горнолыжников во всех Олимпиадах. Это просто феноменальное выступление Шкановой, которая попала в топ-30, заняв 28 место в слаломе. Это лучший результат. Это очень стабильное выступление Данилочкина. На урачыстым адкрыцці турніру сталічныя госці падарылі мясцовым спартсменам залаты медаль федэрацыі. Гэта сімвал супрацоўніцтва і развіцця гарналыжнага спорту ў рэгіёнах. Таксама свой памятны фотаздымак прэзентаваў удзельнік алімпійскіх гульняў у Паўднёвай Карэі Юрий Данилочкин. Решил приехать на эту горку, чтобы поддержать наших юных спортсменов, участников соревнований. Хочется, чтобы они не теряли запал свой энергетический. Хочется, чтобы они активнее развивались, активнее двигали горнолыжный спорт в будущее. Ну а потым няўзброеным вокам можна было ўбачыць праблемы, якія існуюць у мясцовых гарналыжнікаў. У першую чаргу гэта тычыцца уладкаванасці мясцовых трас. 30 гадоў таму тут прайшлі першыя беларускія старты. І зараз мала што змянілася. Юныя спартсмены пеша ўздымаліся ўгару, бо пад'ёмнік прызначаны для дарослых атлетаў. І гэта толькі невялікі адмоўны штрых у агульнай карціне падрыхтоўкі мясцовых гарналыжнікаў. В этом году соперники оказались посильнее.
И я не умыляю, значит, роль этих детей, которые у меня тренируются. Они все старались, и они были молодцы. Ну да, соперники были сильнее, потому что все-таки Минск, у них получше условия, там и Силич у них, и Солнечная долина. Тем часом спортсмены выходили на старт и с переменным поспехом змагались с трассой. Проведя спаборніцтва на тыдзень раней, и умовы слаломнага спуску были б ідэальныя. Але і тым каштоўней здабытыя перамогі. Прызёрамі і пераможцамі сталі граналыжнікі з Мінска, Магілёва і абласнога цэнтра. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны, Витебск. Бярыце на заметку аматары зімовага экстрыму. Навошта ехаць у Сілічы, калі ў Віцебску ёсць цудоўнае месца для гарналыжнага спуску. І ў працяг спартыўнай тэмы мой калега Сергей Мисурагин гатовы праанансаваць падзеі наступнага тыдня. Спартыўны рухавік у краіне набірае абароты. Не адстае ў правядзенні спаборніцтваў і паўночны рэгіён Беларусі. На наступным тыдні ў Віцебску пройдзе шмат турніраў, якія зарадзіліся яшчэ ў часы былога Савецкага Саюза. Пачну агляд з прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту. 13 красавіка стартуе трэці тур чэмпіянату Беларусі па футболе. Каманда абласнога цэнтра свой матч правядзе на выездзе. Падапечны Сергея Ясінскага адправіцца ў Мінск, дзе памерыцца сіламі з новабранцам вышэйшай лігі сталічным праменем. Таксама два выязныя супрацьстаянні на гэтым тыдні чакаюць ігракоў баскетбольнага рубона. 10 красавіка віцебскія гуліверы нанесуць візіт на берагі Нёмана, дзе сустрэнуцца з Гродна 93. Пасля гэтага ў пятніцу нашых землякоў чакае паездку ў Мінск і паядынак са сталічнымі цмокамі. Нагадаю, што напярэдадні фаварыты розыгрышу наведалі Віцебск, дзе нанеслі гаспадарам два буйныя паражэнні. І ў працяг тэмы з 11 па 15 красавіка ў абласным цэнтры будзе ладзіцца першынство Рэспублікі Беларусь па баскетболе сярод юнакоў 2005-2006 гадоў нараджэння. Паралельна з мужчынамі матча чэмпіянату краіны згуляюць і віцебскія гандбалісткі. 11 красавіка віцебчанка дома прыме Гомель, які пакуль ідзе на другім месцы, а ў суботу на сваёй пляцоўцы нашых землячак праэкзаменуе лідар чэмпіянату сталічны БНТУ «Белаз». А зараз да іншых тэм. 10 красавіка ў спартыўнай зале віцебскага ЦСКА пройдзе абласны адкрыты турнір па вольнай барацьбе памяці заслужанага трэнера краіны Валерыя Зубкова. Плануецца, што спаборніцтвы збяруць прадстаўнічы састаў удзельнікаў як з Беларусі, так і краін СНД. А пачынаючы з 12 красавіка ў Віцебску будзе ладзіцца адкрыты абласны турнір па цяжкай атлетыцы памяці заслужанага майстра спорту СССР Мікалая Косталева. Гэты старт дае магчымасць праявіць сябе як маладым цяжкаатлетам, так і сталым майстрам жалезных гульняў. І завяршу агляд спаборніцтвамі, якія не пакінуць абыякавымі аматараў зімовых відаў спорту. У суботу 14 красавіка ў лядавым палацы спорту пройдзе першынство вобласці па фігурным катанні «Паўночная зорка». Мінулагодні старт прайшоў на высокім узроўні з запрашэннем замежных пар. І сёлета арганізатары будуць імкнуцца не апусціць узнятую планку. Сергей Мисурагин, Навіны, Віцебск. І вяртаемся да тэмы Вялікадня. Напярэдадні ў Віцебскім мастацкім музеі адкрылася выстава Васіля Паленова. Убачыць шлях сына Божага ад самага нараджэння да распяцця на Галгофе. Выставачную прастору Віцебскага мастацкага музея напоўнілі матывы евангельскіх падзей. 39 постэраў з серыі карціны з жыцця Хрыста Васіля Паленова, а яшчэ 18 фотаздымкаў, зробленых славутым рускім жывапісцам падчас яго вандровак на ўсход, прадставіў у Віцебску дзяржаўны мемарыяльны гісторыка-мастацкі музей-запаведнік Васіля Паленова. Мастак працаваў над карцінамі з выявай Хрыста амаль усё жыццё. Ён вельмі добра ведаў Біблію, разбіраўся ў гісторыі і архітэктуры. Мог адрозніць каменную кладку часу Саламона ад кладкі храма перыяду Ірода Вялікага. В прошлом году нашему музею на реке Оке, музею Василия Ильича Поленова, исполнилось 125 лет. Потому что годом основания музея считается год постройки Поленовского дома. Поленовы, когда переехали в новую усадьбу, кстати, деньги для строительства и для покупки земли Василий Дмитриевич получил, продав картину «Христос и грешница». Она большая, 3,5 метра на 6, и купил ее Александр III. Она сейчас в Русском музее в Санкт-Петербурге. Знаменательно, что и в нашем художественном музее есть один этюд Поленова из этой серии «Портрет Христа», поэтому для нас эта выставка особенно знаковая. И мы надеемся, что когда-то и мы сможем побывать, представить там оригинальные работы, и музей Поленова сможет нас порадовать замечательными работами, которые хранятся в них.
Серыя карцін жыцця Хрыста налічвае 72 творы, аднак арыгіналы захоўваюцца ў самых розных музеях свету, і сабраць іх разам удалося толькі адзін раз для складання каталога. Менавіта з яго і зроблены постары, прадстаўленыя зараз у Віцебскім мастацкім музеі. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Яшчэ раз віншуем усіх праваслаўных вернікаў са святам Вялікадня. Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага.